Евангелле паводле Яна. Езус прыйшоў у самарыйскі горад, званы Сіхар, паблізу зямлі, якую даў Якуб Юзафу, свайму сыну. Была там студня Якуба. Езус, стомлены дарогай, сядзеў пры студні. Было каля 6 гадзіны. Прыйшла жанчына з Самарыі зачарпнуць вады. Кажа ёй Езус: «Дай мне піць». Вучні ж ягоныя адышлі ў горад купіць ежы. Жанчына-самаранка сказала яму: «Як ты, юдэй, просіш піць у мяне, жанчыны-самаранкі, бо юдэі не маюць зносін з самаранамі». Езус сказаў ёй у адказ: «Калі б ты ведала дар Божы, і хто кажа табе «дай мне піць», то прасіла б у яго, і ён бы даў табе жывой вады». Жанчына кажа яму: «Паня, у цябе і зачарпнуць няма чым, а студня глыбокая. Адкуль жа ў цябе вада жывая? Няўжо ты большы ад айца нашага Якуба, які даў нам гэтую студню і сам з яе піў, і сыны яго, і статкі яго?» Езус сказаў ёй у адказ: «Кожны, хто п'е гэтую ваду, зноў адчуе прагу, а хто б піў ваду, якую я дам яму, не зазнае смагі навекі, а вада, якую дам яму, стане ў ім крыніцай вады, якая цячэ ў жыццё вечнае». Жанчына сказала яму: «Пане, дай мне гэтай вады, каб я не мела больш прагі і не прыходзіла сюды чэрпаць». Ён адказаў ёй: «Ідзі пакліч свайго мужа і вяртайся сюды». Жанчына сказала ў адказ: «У мяне няма мужа». Адказаў ёй Езус: «Добра ты сказала, што ў цябе няма мужа, бо мела ты 5 мужоў, а той, каго цяпер маеш, не муж табе. Праўдзіва ты гэта сказала». Жанчына кажа яму: «Пане, я бачу, што ты прарок. Айцы нашыя пакланяліся Богу на гэтай гары, а вы кажаце, што ў Єрусаліме ёсць месца, дзе трэба пакланяцца». Кажа ёй Езус: «Вер мне, жанчына, што надыходзіць гадзіна, калі і не на гэтай гары, і не ў Єрусаліме будзеце пакланяцца Айцу. Вы пакланяецеся таму, чаго не ведаеце. Мы пакланяемся таму, каго ведаем, бо збаўленне ад юдэяў. Але надыходзіць гадзіна, і цяпер ужо ёсць, калі праўдзівыя вызнаўцы будуць пакланяцца Айцу у духу і праўдзе. І такіх вызнаўцаў шукае сабе Айцец. Бог ёсць духам, і тыя, хто пакланяецца яму, павінны пакланяцца ў духу і праўдзе». Жанчына кажа яму: «Я ведаю, што прыходзіць Месія, якога называюць Хрыстом. Калі ён прыйдзе, абвесціць нам усё». Кажа ёй Езус: «Гэта я, што гавару з табою». У гэты момант прыйшлі вучні ягоныя і дзівіліся, што ён размаўляе з жанчынай. Аднак ніводзін не спытаўся, чаго ты хочаш, або чаму ты гаворыш з ёю. Тады жанчына пакінула свой збан і адышла ў горад і казала людзям: «Ідзіце паглядзіце на чалавека, які расказаў мне ўсё, што я зрабіла. Ці не Хрыстус ён?» Яны выйшлі з горада і пайшлі да яго. Тым часам вучні прасілі яго, кажучы: «Рабі, еш». Але ён сказаў ім: «Я маю для спажытку ежу, якой вы не ведаеце». Тады вучні сказалі адзін аднаму: «Ці нехта прынёс яму есці?» Кажа ім Езус: «Ежа мая ў тым, каб выконваць волю таго, хто паслаў мяне, і завяршыць яго справу. Ці ж не кажаце вы: яшчэ 4 месяцы і настане жніво? А я кажу вам: падыміце вашыя вочы і паглядзіце на нівы, як пабялелі яны ўжо для жніва. Жнец ужо атрымлівае плату і збірае плён для жыцця вечнага, каб разам цешыліся сейбіт і жнец. Бо ў гэтым праўдзівае выслоўе: адзін сее, а другі жне. Я паслаў вас жаць тое, над чым вы не працавалі. Іншыя папрацавалі, а вы ўвайшлі ў працу іхнюю». Многія самаране з горада гэтага паверылі ў яго, дзякуючы слову жанчыны, якая сведчыла:
Ён расказаў мне ўсё, што я зрабіла. Таму, калі прыйшлі да яго самаране, прасілі яго застацца з імі. І ён прабыў там 2 дні. І яшчэ больш людзей паверыла, дзякуючы ягонаму слову. А жанчыне казалі: «Мы верым ужо не дзеля твайго апавядання, бо самі пачулі і ведаем, што ён сапраўды збаўца свету».